1701 год. Ліл мастер Жихорев. Такі загаловак быў у адным з нумароў гарадзенскай праўды у далёкім 1966 годзе. Наўрад ці вы памятаеце, я, напрыклад, тады нават не планаваў яшчэ нарадзіцца. Справа вось у чым. У верасні 1966 года падчас ачысткі русла Нёмана каля чыгуначнага мосту рабочыя знайшлі на дне некую дзіўную масіўную трубу, якая аказалася гарматай 1701 года. Гэта была руская гармата, адлітая з бронзы майстрам Жыхаравым. Верагодна, з металу, які цар Пётр здабыў з пераплаўкі намарадзёраных царкоўных званоў. Так рабілі ў першыя гады паўночнай вайны, калі ў рускіх быў страшэнны недахоп артылерыі. Гармата была затоплена, верагодна, у сакавіку 1706 года, калі войскі Пятра I адступалі з горадні. Рабочыя перадалі тую гармату ў гісторыка-археалагічны музей, дзе яна і сёння знаходзіцца ў экспазіцыі, яе могуць пабачыць наведвальнікі. Вітаначкі на канале Гродна 1127. Мяне завуць Васіль Калач, і гэтым відэа мы працягваем серыю праграм пра нашыя стасункі з паўночнымі суседзямі. Сёння пра вялікую паўночную вайну ці пра трэцюю паўночную вайну у нашай канатацыі. Пачнем ад пачатку і даволі сцісла, каб вас не знудзіць. Няўмрымслівы малады псіхапат на троне маскоўскага царства Пётр на пачатку свайго царствавання мятаўся як шалёны. Не мог вызначыць, куды кінуць сваю зухаватую агрэсію і імкненне да захопу новых тэрыторыяў. То на Каспій кідаўся, то на Азоў спрабаваў ваяваць, то хацеў гандляваць Кітаем праз паўночны акіян. Але на вайну са Швецыяй Петрушу падбіў яго сябручок, сабутыльнік і, да жалю, кароль польскі і вялікі князь літоўскі Аўгуст II Сас. Адбылася тое падчас вялікага пасольства, калі маскоўскі цар гойсаў па Еўропе ў пошуках новых уражвань. Так сталася, Аўгуст II быў перш за ўсё электарам Саксоніі, і яго інтарэсы былі больш скіраваныя на сваю спадчынную дзяржаву, а не на Рэч Паспалітую, якую ён разглядаў выключна як рэсурс, як кармавую базу. Вось яму, Аўгусту, было вельмі выгодна сутыкнуць ілбамі агрэсіўных суседаў – Швецыю і Масковію. Швецыю можна было троху парабаваць, а Масковія, тады яшчэ не Расія, дай Божа, прайграе і не будзе пагражаць з усходу. Пятруш карцела адбіць у Швецыі інфлянты, гэта сучасная Латвія і Эстонія, выйсці на Балтыку і гандляваць з Еўропай. Хітры сябручок Петра, Аўгуст II Сас, даў таму поўны дазвол карыстацца землямі Рэчы Паспалітай як плацдармам. Гэта справакавала шмат няшчасцяў. Поўны заняпад ВКЛ, рэзаніну святароў Базыльяна ў Полацку, выбух Полацкай Сафіі, дзе варвары-маскоўцы зладзілі парахавы склад, высмоктванне крыві, ежы і грошаў з горадні, рабунку і гвалту і тэрору ўсюды, куды траплялі ваякі з усходу. А таксама гэта прывяло да дэтранізацыі Аўгуста II на Сойме, абірання каралём Станіслава Лішчынскага і па выніку да грамадзянскай вайны ў нашай дзяржаве. Не будзем паглыбляцца. Гэта, калі цікава, ўсё ўжо апісана і тэма невычэрпная. Вернемся ў горадню. Калі мы ўжо ўзгадвалі пра выцягнутыя з Нёмана гарматы, то трэба ўзгадаць і пра гарадзенскі вайсковы лагер 1705-1706 гадоў. Адкуль гэтыя гарматы і ўзяліся. Гэта быў вайсковы лагер расейскай арміі, створаны ў ходзе паўночнай вайны. І ён істотна паўплываў на гарадскую прастору на стагоддзі наперад. Напрыклад, сённяшняя вуліца Паўлоўскага фактычна паўтарае лінію расейскіх умацаванняў пачатку 18 стагоддзя. Ажно да самай Другой сусветнай вайны у горадні былі вуліцы з назвамі Пад акопамі, Падваламі, Падвальская, і ўсе яны, канешне ж, сваю назву выводзілі з умацаванняў часоў паўночнай вайны. Адкуль усе гэтыя умацаванні ўзяліся? Справа ў тым, што армія Пятра I спынілася на зімоўку ў горадні, бо горад лічыўся моцнай бяспечнай фартэцыяй. Зусім нечакана ў пачатку 1706 году з'явіўся шведскі кароль Карл XII са сваім войскам. Гарнізон фартэцы перапужаўся. Перапужаўся да таго, што пятроўскія камандзіры распачалі сапраўдную шпіёнаманію і масава арыштоўвалі падазроных,
ад паважных месцічаў да прастытутак. А яшчэ пачалі паліваць сцены крэпасці і замкавую гару вадой, каб шведам цяжэй было штурмаваць. Ледзяная сцяна гучыць? Ну, наўпрост гульня тронаў нейкая, толькі маштаб паменш, канешне. А шведы не сталі штурмаваць горад. Гэта было даволі небяспечна, бо іх было менш, чым рускіх, а варыянтаў эфектыўнага наступу мала. Карл шукаў, безумоўна, спосабу ўзяць горад. Думаў нават наступаць уздоўж сённяшняй вуліцы Старазамкавай, але генералы адгаварылі яго ад гэтай ідэі. Аднак спрэчкі, канешне ж, паміж арміямі былі. Маскавіты высоўваліся за правіянтам, шведы адразу іх пакусвалі. Падвойны эфект і адсечка, і застрашэнне. Што важна, з боку маскоўцаў у горадні быў і нелегітымны кароль Аўгуст II Сас. Не з палякамі ці ліцвінамі-беларусамі, са сваімі саксонцамі, 600 чалавек. А вось на баку шведаў быў Станіслаў Лішчынскі і Сапегі са сваімі войскамі і шматлікімі прыхільнікамі. А вернемся да нашых гарматаў. Аблога гораду цягнулася 2,5 месяцы. Шведы адступілі, але гарнізон фартэцы не вытрымаў голаду і холаду. Военачальнікі баяліся вяртання шведаў. І напрыканцы сакавіка 1706 года, калі пачаўся крыгалом, армія Пятра пачала пераправу на левы бераг Нёмана. Пераправа працягвалася 3 дні. І да 30 сакавіка 1706 года маскавіцкае войска, кінуўшы артылерыю, і артиллерию малую смогли вывести, а достальную всю спустили в реку, которой сказываются 100 пушек больших и малых, а также всякие многие артиллерийские припасы, а провиант весь так и оставили. Великое довольство. Пераправились амаль цалкам, за выключэннем ар'ергарда, драгунскага полка полковника Горбова, які застаўся для рабавання, на развітанне, так мовіць. Страты шведаў у гарадзенскай аперацыі склалі 100 чалавек. Страты маскавітаў 8000 чалавек за час аблогі ад хвароб і голаду. А яшчэ 9000 рускае войска страціла падчас адступлення. А калі пазней за тымі гарматамі рускія вярнуліся, выцягнуць іх з-пад вады, кошту бронзавай гарматы немалога, вялікай колькасці тых гарматаў не далічыліся. Пачалі распытваць, аказалася, частку артылерыі выцягнулі адразу па ўцёках войска гарадзенскія жыткі і кампенсавалі хоць трошачку пастой усходніх варвараў. І як вішенька на торціку, гарматаў пятроўскага гарнізону, выцягнутых з Нёману, у гарадзенскім музеі не адна, а некалькі. Гэта факт дакладны, але ёсць і старая музейная байка. Нібы за першую гармату, прыцягнутую ў музей у верасні 1966 года, рабочыя атрымалі прэмію 100 рублёў. За другую ўжо менш, 75. За трэцюю толькі 50. Пасля чаго рабочие перасталі прыносіць гарматы ў музей, хаця насамрэч быццам бы вылавілі іх значна больш. Я лічу, што Трэцяя паўночная вайна для нашых земляў была патройным злом. 3 варожыя арміі тут зводзілі рахункі: саксонцы, маскавіты і шведы. Калі Карл XII яшчэ стараўся стрымліваць сваіх жаўнераў і за гвалт і рабунак былі смяротныя пакаранні, то саксонцы і маскавіты не стрымліваліся. БКЛ была вынішчана, а да таго разгарнулася яшчэ і грамадзянская вайна паміж сапегамі, якія набіралі неверагоднага ўплыву, і іншымі магнацкімі родамі. Намінальныя ўладары Рэчы Паспалітай нічога не маглі ўжо вырашаць. Ні грошаў, ні войска ў іх не было, каб працістаяць хоць Петру, хоць Карлу. Але важны момант, сябры. Шведская прысутнасць з той вайны адбілася у нас тапонімамі і нават рамантычна-гераічнымі ўзгадкамі ў фальклоры. А якія ўзгадкі пра іншыя арміі у той вайне? Да сасу ці да лясу, все аднолькава дрэнна. Напишите ў каментарах, што вы думаеце аб гэтым. І, канешне ж, не забывайцеся падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і чакаем вашыя думкі на нашу сённяшнюю тэму. Да сустрэчы!